1 верасня ў беларускіх школах забароняць карыстацца мабільнымі тэлефонамі. Пра новую захаду выданню mlyn.by паведаміў прадстаўнік Міністэрства адукацыі Мікалай Башко. Тэма гэтая ўжо пераспела і нарэшце будзе даведзеная да свайго лагічнага завяршэння. У цяперашні час вядзецца тлумачальная праца з бацькоўскай грамадскасцю і навучэнцамі. Прыходзячы ва ўстанову адукацыі, дзіця павінна будзе здаць свой гаджет і атрымаць яго пасля заканчэння вучэбных заняткаў. Паводле Башко, школу ўжо вызначылі людзей, якія будуць адказныя за пільнаванне смартфону, а таксама месцы для захоўвання гаджетаў. Раней паведамлялася, што для гэтых мэтаў закупяць адмысловыя металічныя скрыні. На думку чыноўніка, захада дапаможа кантраляваць інфармацыю, якую дзеці атрымліваюць у інтэрнэце. Маўляў, нішто не спрыяе навучанню так, як традыцыйныя метады, цытата, навочныя плакаты, дапаможнікі, мел і дошка.